І нялюбасць да ўсяго чыста спавіла дзяўчыну і піхала на самыя неспадзяваныя ўчынкі. Толькі Аля ведала, што гэта пройдзе, што гэта благая чарада жыцця, і дзеля таго толькі адзержывала сябе. Цяжкі настрой не пакінуў Алю і ўранні на другі дзень. Яна сніла Ігналіка, быццам яна з ім і з нейкімі людзьмі плавала ў чаўне па моры. Човен абярнуўся. Яна з Ігналікам абшчапілася, і абое заліваліся ў сцюдзёнай, сольнай і мутна-сіняй вадзе. З беленькага катара знедкуль кінулі ім вяроўкі з гумавымі паясамі. Яна схапілася, а Ігналік з маўклівай, пакутнай і даруючай за крыўды усмешкаю адпіхнуўся і пачаў залівацца адзін. Яна ўстала, як звычайна, і снедала разам з усімі, хоць і не мела апетыту. Але ў парк гуляць не пайшла і лягла з кніжкаю на качалку. І не магла чытаць. Перш чула нейкую мляўкасць ува ўсім целе, як слова хмель у галаве, а потым зразумела, што пачынае гарэць.